Elden Ring. З выхадам гэтай цудоўнай гульні жанр соус-лайкаў дасягнуў небывалай папулярнасці. Той факт, што Elden аказаўся самай простай гульнёй фромаў і ў той жа момант самай папулярнай, стварыў дужа шмат спрэчак наконт праходжання гэтай самай гульні. Старое кам'юніці, якое даўно прывыкла лічыць магію чымсьці казуальным, проста не можа спакойна жыць, ведаючы, што хтосьці гуляе ў соус-лайк ад фромаў і не пакутуе. А з выхадам DLC для Элдена колькасць медыа-кантэнта, пад якім адбываюцца гэтыя спрэчкі, значна павялічылася. Даўно ў мяне не было жадання абмеркаваць нейкую папулярную тэму, але тут я не магу маўчаць. Так пацешна, як дзве групы гульцоў таксічна спрабуюць адзін аднаго абразіць ды параніць. Але каб мае думкі былі больш зразумелыя, па-першае, патрэбна расказаць мае адносіны да гэтага цікавага жанру. Гуляць я пачынаў з другого Dark Souls, і для мяне такія гульні заўсёды былі чымсьці пра пакуты. І чым больш ты паміраў, чым складаней было забіць нейкага боса, тым прыемней было потым яго забіць. Для мяне гэта была аснова гульні, гэта ж гульня пра цяжкасць, і ў гэтым увесь сэнс. Таму мне было проста непрыемна забіваць кагосьці, карыстаясь нейкімі казуальнымі спосабамі. А Элден табе як бы кажа, калі зусім цяжка, дык паспрабуй гэта, ці тое, вось табе нейкі прах, вось магія вельмі моцная. І гэта даволі вялікая частка гульні. Плюс, дзякуючы адкрытаму свету, ты без фарму ўсё роўна амаль палову гульні будзеш перакачам. What the hell? Oh my God, no way, yeah, Тут вы, мабыць, падумалі, што я зараз буду абараняць хардкоршчыкаў, якія забараняюць карыстацца амаль усім цікавым, што дае вам гэтая гульня. Але гэта не так. Для мяне ўсё роўна гульні гэтага жанру, гэта гульні пра пакуты. А таму, каб іх зразумець, вы павінны навучыцца атрымліваць задавальненне, калі хтосьці рве вам дупу. Але адмаўляцца ад паловы геймплея таксама нельга. Калі я праходзіў акадэмію Рай Лукарыі, то адразу зразумеў, наколькі многа рэчаў я прапускаю, вясёлых рэчаў. Таму я лічу, што кожны павінен паспрабаваць усё, што дае вам гульня, тому што гэта зусім іншы досвед.
Зараз для сябе я вырашыў, што НГ+ я буду праходзіць за мага. Таму што за мілішніка я ўжо нацярпеўся, а зараз хачу проста павесяліцца. І ўсё ж такі я лічу, што цяжкасці гэта аснова любога соус-лайка. Калі ты 100-ты раз ідзеш біць боса не таму, што табе патрэбна яго забіць, каб прайсці далей, а таму толькі, што табе цікава яго забіць. Гэты прыемны азарт, калі ты з кожнай спробы ўсё лепей ведаеш, што будзе рабіць бос, але гэта ўжо больш залежыць ад распрацоўшчыкаў, наколькі цікавы той бос.